Сёння ў Беларусі ўпершыню пройдзе іспыт на веданне дзяржаўнай мовы, а менавіта расейскай, для мігрантаў, якія прэтэндуюць на працу ў нашай краіне. На іспыт паводле Міністэрства адукацыі зарэгістраваліся каля 200 замежнікаў, у асноўным грамадзяне Узбекістану, Туркменістану ды іншых постсавецкіх краінаў. Это не инновация Республики Беларусь. Такие экзамены на знание соответствующих языков государственных есть абсолютно во многих странах. И это гарантия для государства, то, что те граждане, которые будут трудоустраиваться, они будут спокойно общаться, они будут спокойно выполнять свой служебный функционал, не будет никаких коммуникативных барьеров. Іспыт для замежнікаў падобны да цэнтралізаванага тэставання і пройдзе ў 6 адмысловых пунктах, удакладніў Андрэй Іванец. На выкананне заданняў адводзіцца 30 хвілінаў. Пакуль што плануюць праводзіць іспыт двойчы на месяц, але ў Міністэрстве адукацыі абяцаюць скарэктаваць перыядычнасць у залежнасці ад запатрабаванасці. У пачатку верасня ўрад вызначыў шэраг прафесіяў для працаўладкавання, на якія мігрантам давядзецца здаць іспыт на веданне дзяржаўнай мовы. У гэты спіс увайшлі кіроўцы, медычныя працаўнікі, цырульнікі і афіцыянты. Міністэрства замежных справаў Эстоніі перасцерагло грамадзянаў краіны ад паездак у Беларусь. Адна з прычынаў – унутрыпалітычная сітуацыя ў нашай краіне, паведаміла эстонскай грамадскай тэлерадыёкарпарацыі дыпламатка ведомства Ангела Саар Рааман. Было даволі шмат выпадкаў і на мяжы, і ў Беларусі, калі з нашымі грамадзянамі ўступалі ў кантакт. Іх апытвалі або затрымлівалі, як і грамадзянаў іншых краінаў ЕЗ. Падчас перабывання там сітуацыя можа стаць вельмі непрыемнай для нашых грамадзянаў. Адзначыла прадстаўніца МЗС Эстоніі і складанасці з атрыманнем консульскай дапамогі ў Беларусі. Яна нагадала, што з траўня 2024 года эстонская дыпламатычная місія ў нашай краіне не мае дыпламата. Да таго ж няма консула Эстоніі і ў Беларусі. Днямі з заклікам да сваіх грамадзянаў неадкладна пакінуць нашу краіну звярнулася амбасада Польшчы ў Менску. Сярод прычынаў назвалі рост напружанасці ў Беларусі і адвольныя затрыманні палякаў. Белы дом апублікаваў план Дональда Трампа для спынення вайны ў Газе. Дакумент месціць 20 пунктаў і сярод іншага прадугледжвае стварэнне часовага пераходнага камітэту ў Газе пад наглядам новай Рады міру, якую ачоліць уласна прэзідэнт США. Паводле плану, арабскія і мусульманскія краіны забавязаліся ў шмат якіх выпадках у пісьмовай форме, але я наогул паверу на слова тым людзям, якіх я згадаў, я давяраю ім дэмілітарызаваць Газу і зрабіць гэта хутка, зліквідаваць ваенныя магчымасці Хамасу і ўсіх тэрарыстычных арганізацыяў, зрабіць гэта неадкладна. План прадугледжвае вяртанне ўсіх ізраільскіх закладнікаў цягам 72 гадзінаў, пасля чаго Ізраіль мае вызваліць сотні палестынскіх зняволеных і паступова выведзе войскі з Газы. Хамас абавязваецца не браць удзел у кіраванні Газою ні наўпрост, ні ўскосна. Уся ваенная і тэрарыстычная інфраструктура будзе знішчаная, а чальцы арганізацыі атрымаюць амністыю. Паводле Трампа, прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу ўжо пагадзіўся з гэтым планам. Таксама ён заявіў, што ЗША цалкам падтрымаюць Ізраіль у разгроме Хамасу, калі групоўка не прыме прапанаванага мірнага пагаднення. Што да мірнага заканчэння іншай вайны ва ўкраіне, то Владзімір Зеленскі з іроніяй адказаў на нядаўнюю заяву Лукашэнкі пра наяўнасць добрых прапановаў, якія агулам ухвалены амерыканцамі, ды гатовасць асабіста паразмаўляць з прэзідэнтам Украіны. Як можна ставіцца да гэтых словаў Лукашэнкі, у эфіры студыі Белсат пракаментаваў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Гэта такая, у пэўным сэнсе, новая прапанова, хаця Лукашенко прэтэндуе на статус пасярэдніка, на статус міратворца даўно, яшчэ з сярэдзіны 2010-х гадоў, з часоў захопу Крыма. І гэта ідэя лунае ў ягоных выступах увесь час. Ну, а цяпер, калі ён прэтэндуе на статус пасярэдніка не толькі ў перамовах паміж Расіяй і Украінай, але нават у перамовах паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй, Лукашенко пра гэта казаў таксама, ну, ён лічыць, што яго міжнародная вага вырасла і ягоныя пасрэдніцкія паслугі могуць быць запатрабаваныя. У Беларусі разлічваюць сабраць каля 1 мільёна тоннаў бульбы.
Паводле міністра сельскай гаспадаркі і харчавання Юрыя Горлава, сельскагаспадарчыя арганізацыі і фермеры павысілі колькасць сабранага карняплоду на 30% ад леташняга выніку. Ягоныя словы працытавала дзяржаўная інфармацыйная кампанія «Белта». У краіне, заявіў Горлаў, планамерна павялічваюць вытворчасць і пашыраюць асартымент садавіны і гародніны. Нягледзячы на веснавыя замаразкі, якія пашкодзілі частку пасеваў і яблоневыя сады, аграрыі чакаюць амаль 600 000 тонаў гародніны. Гэта крыху больш, як у мінулым годзе. Унутраны рынок будзе цалкам забяспечаны так званым баршчавым наборам, запэўніў чыноўнік. Сёлета на пачатку года беларусы сутыкнуліся з дэфіцытам бульбы ў крамах, скардзіліся грамадзяне і на адсутнасць у продажы іншай гародніны. Засталося каля 360 электрамабіляў, якія яшчэ можна ўвесці ў Беларусь паводле ільготнай квоты да канца 2025 года. Пра гэта паведамілі ў дзяржаўным мытным камітэце. Днямі ў ведамстве заяўлялі, што квота на ільготны ўвоз электрамабіляў у Беларусь можа скончыцца цягам месяца. Агулам ліміт на 2025 год для ўвозу ў нашу краіну складае 15 000 такіх транспартавых сродкаў. Такія квоты вызначыў Еўразійскі эканамічны саюз. У Мазалаве на Віцебшчыне шматдзетныя сем'і сутыкнуліся з непрыемнасцю ў новым жытле. Толькі ў пачатку года людзі атрымалі ключы, а ўжо цяпер скардзяцца на цвіль у кватэрах і спрабуюць прыцягнуць увагу да праблемы ў сацыяльных сетках. Прычына з'яўлення цвілі – затопленае скляпенне, дзе няма нармальнага адводу вады. Камунальныя службы на скаргі жыхароў рэагавалі, але паводле аўтараў відэа абмяжоўваліся толькі касметычным рамонтам. Цяпер жа цвіль ізноў распаўсюджваецца па ўсіх пакоях, а таму сем'і з дзецьмі вымушаныя жыць у небяспечных для здароўя ўмовах. Гіпертанія – адна з галоўных пагрозаў здароўю ў свеце, а разам з тым і эканоміцы. У Беларусі сітуацыя даволі трывожная. Больш за палову дарослых маюць павышаны ціск, але пад кантролем ён толькі ў кожнага 8-га. Пра гэта сведчаць звесткі новага дакладу Сусветнай арганізацыі здароўя, з якімі азнаёміўся Белсат. 1000 чалавек паміраюць ад ускладненняў, выкліканых павышаным артэрыяльным ціскам, і большасць гэтых смерцяў можна перадухіліць, падкрэслівае ў дакладзе генеральны дырэктар САЗ. Сёння толькі 4 краіны дамагліся таго, што больш за палову людзей з гіпертаніяй трымаюць ціск пад кантролем. У 99 краінах гэты паказнік не дацягвае і да 20%. Паводле ацэнкі САЗ, гэта велізарны нявыкарыстаны патэнцыял для ратавання жыццяў. У Беларусі на гіпертанію хварэюць прыкладна 3 200 000 чалавек. Большасць хворых ведаюць свой дыягназ, палова з іх атрымліваюць лекі, а вось уласны ціск кантралююць толькі 12%. Іншая сітуацыя, напрыклад, у Польшчы. Тут лячэнне гіпертаніі ўбудавалі ў працу паліклінік, зрабілі даступнымі камбінаваныя прэпараты і наладзілі сталае назіранне за пацыентамі. Дзякуючы гэтаму разрыў паміж пастаноўкай дыягназу і рэальным лячэннем прыкметна скараціўся. Падрабязней з досведам барацьбы з гіпертаніяй у свеце, а галоўнае з метадамі распазнавання і кантролю ціхага забойцы, знаёмцеся на сайце Белсату. Часам цікавасць хатніх гадаванцаў робіцца прычынаю складаных сітуацыяў. Гэтак у адной з кватэраў у Віцебску сабака захрас у канструкцыі батарэі і самастойна вызваліцца з пасткі ўжо не здолеў. Таму гаспадары звярнуліся да ратаўнікоў. Як вызвалялі чатырохлапага нявольніка, глядзіце без каментара. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютьюбе. Аднак памятайце пра бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.